74 гады працоўнага стажу, адданасць прафесіі і пастаянная прага да ведаў. Гэта пра Мікалая Кухарава, настаўніка з вялікай літары. Напярэдадні свята дня настаўніка да доктара педагагічных навук прафесара завітала наша здымачная брыгада. Мікалаю Кухараву 93 гады, а пенсіянерам у поўным сэнсе гэтага слова ён стаў толькі месяц таму. 31 жніўня развітаўся са сваім апошнім працоўным месцам Гомельскім інстытутам развіцця адукацыі. Тут акадэмік Міжнароднай акадэміі акміялагічных навук адпрацаваў цэлых 35 гадоў. Прайшоў шлях ад метадыста да загадчыка кафедры акміялогіі. А настаўнічаць пачаў у 19, выкладаў у пачатковай школе. Дзякуючы таму, што лёс звёў Мікалая Кухарава з таленавітым навуковым кіраўніком, на ўсё жыццё ён захапіўся даследчыцкай дзейнасцю. У выніку выдаў звыш 400 навуковых работ, стварыў сваю навуковую школу. Кажучы аб самых радасных і прыемных перыядах свайго працоўнага жыцця, узгадвае частыя камандзіроўкі па неабсяжных прасторах былога Савецкага Саюза. Самая прыятная для мяне избранная прафесія, а самая, как говорится, или как вы хотите услышать, что меня особо радовало и отражалось во мне, вот, как заинтересованное и лучшее. Это моя работа в различных точках бывшего Советского Союза. Вот, как я уже сказал, Казахстан. Это же просто я жил этим. Даже Тюмень уже до Владивостока дошел. На гэтым тыдні наш корэспондент Марына Джалая наведае яшчэ некалькі настаўнікаў, тых, хто ўсё сваё жыццё аддаў абранай справе і хто ў прафесіі робіць першыя крокі. Падрабязны сюжэт глядзіце ў праграме навіны тыдня ў нядзелю на тэлеканале «Беларусь-4 Гомель».